Прывітанне. В эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы «Чаму Лукашенко мілуе палітвязняў?». Сёння наш госць, доктар паліталогіі, кіраўнік беларускай ініцыятывы «Чатам Хаус» Рыгор Астапеня. Рыгор, прывітанне. Добрый день. Рыгор, некалькі дзён таму прагучала заява старшыні Вярхоўнага суду Валянціна Сукалы пра магчымасць новых памілаванняў, новых вызваленняў палітвязняў. І нядаўняе вызваленне 18 палітвязняў, і анонс новых вызваленняў. Каму і пра што гэта сігнал? Дякую великий за запрошение. Я думаю, что варто пачаць з таго, что, конечно, тут адресат буйны гэта адзін, гэта тое, што ў Беларусі называецца калектыўным захадам. Конечно, не зусім такі калектыўны, як любіць уяўляць сабе рэжым Лукашэнкі, ці прынамсі так казаць. Але, безумоўна, тут таксама апроч асноўнага адресата ёсць другасныя адресаты. Гэта і беларускае грамадства, і гэта тое, што называецца дэмакратычнымі сіламі, і рэжым Лукашэнкі сам па сабе. Ну і, безумоўна, Кремль таксама з'яўляецца пэўным адресатам таго, што адбываецца ў Беларусі. Але, конечно, галоўная роля, галоўны адресат — гэта Захад, да, і да яго звяртаюцца, і аб ягонай увазе просіць рэжым Лукашэнкі. Крыху пазней мы пойдзем па гэтых адрасатах з вами, а зараз моя калега Глафіра Жук нагадае, як і калі Лукашенко вызваляў палітвязняў. Пасля пачатку шырокамаштабных рэпрэсій у Беларусі памілаванні тых, каго праваабаронцы прызналі палітвязнямі, былі адзінкавымі. У 21 годзе прадстаўнік круглага стала дэмакратычных сілаў Юрый Васкрэсенскі агучыў прапанову аб вызваленні сотні чалавек, зняволеных паводле палітычных артыкулаў. Вот Воскресенский пусть занимается, но как только хоть один из сотни в данном случае вильнет в сторону, ты сядешь. Са 100 чалавек, якіх прапаноўвалася памілаваць, у выніковым спісе апынуліся толькі 13. Были те, кто отказался писать прошение о помиловании по тем или иным причинам. Памілаванне 13 палітвязняў не зрабіла ўражання на захад, што пакрыўдзіла ўлады Беларусі. Помилование, выпуск этих 13 человек. Но это ведь прекрасное, так сказать, что произошло это событие. Почему бы его не поддержать? Да, сказать, недостаточно 13, надо еще, надо всех. Но почему бы не сказать респект? У 23-м годзе Александр Лукашенко памілаваў Романа Пратасевіча і Софью Сапегу. Пра другую хвалю памілаванняў улады абвясцілі сёлета, аднак праваабаронцам вядома толькі пра 18 чалавек. У гісторыі Беларусі бывалі розныя выпадкі вызвалення палітвязняў, не толькі праз памілаванне. У 2007 годзе для паляпшэння стасункаў з Захадам вызвалялі палітвязняў, уключаючы Паўла Северынца і Мікалая Аўтуховіча. Іх не прасілі пісаць хадайніцтваў аб памілаванні. Ужылі іншыя прававыя інструменты. У 2008 годзе вызвалілі кандыдата на прэзідэнцтва на выбарах 2006 года Александра Казуліна. Ён не прызнаў віны і не прасіў памілавання, аднак Лукашенко ўсё роўна выдаў указ аб ягоным памілаванні. У 2011 годзе палітвязняў, затрыманых за плошчу 2010, вызвалялі і з хадатайніцтвамі і без. Рыгор, вось пра першага адресата, якога вы прыгадалі, пра Захад. Што хоча Лукашенко рэжым ад Захаду ўзамен? Можа зняцця санкцыяў, можа званкоў ад буйных людзей. В свой час званілі жа і Помпео, і Меркель, і Макрон. А можа быць, в шырокім сэнсе, так бы мовіць, рэлегітымацыі. Чтобы на Заходе, так бы мовить, сказали, вы будете смеяться на Лукашенко, такі президент. Ну вот як, наприклад, было с лидером Венесуэлы Мадуром. Вот признали Гуайдо, а потом подумали, ну да, ну може і Мадуро президент, Бог ведає. Вот як вам бачиться, якби реалістична мета, коли вона реалістична, якую ставить перед собою режим такими жестами? Досить складно казати, які менавіта мети має режим.
может быть, сказать про некие уявления, жадания, помкнения. Конечно, найвеликшее помкнение мара, это просто выйти сухим из воды. То бок выйти цалкам з-пад санкцый, выйти цалкам з-пад з гэтай сітуацыі, калі Александр Лукашенко хочуць судова пераследаваць. Я думаю, что гэта, конечно, нереалістычная рэч, і пра яе цяпер казаць, пэўна, заўчасна. Я думаю, что для гэтага, прынамсі, режим Лукашенко хоча займець месца за столом і займець крыху ранейшай, ну, только павагі, да? Пэўна, увагі, прынамсі, з боку заходніх лідараў. Каб, прынамсі, былі нейкія камунікацыі паміж кіраўніцтвам Беларусі і іншых дзяржаваў, каб былі нейкія каналы для гэтай камунікацыі. І вось гэта стаіць задача цяпер... Рыгор, я вас перапыню, прабачце. Рыгор, так выглядае, што камунікацыі не спыняліся ніколі. Ціхія дыпламаты вялі размовы, разведчыкі, шэрпы, але так выглядае, што Лукашэнку трэба не проста эти ціхія размовы, бо яны не спыняліся, а вось як бы Меркель позвонила, Макрон, Помпео, ну, я не ведаю, Шольц, вот зараз немца готовы расстраляць, вот хай Шольц позвонит, хай, может быть, Штайнмайер позвонит, не? Я думаю, гэта адна сапраўды з мэтой, якія хоча дасягнуць рэжым Лукашэнкі, і пры тым, што я хацеў бы все-таки заўважыць, што досыць даўно ўжо не было нават такой тайнай дыпламатыі з удзелам Лукашэнкі. Ўсё ж такі апошнія рэчы, здаецца, былі это 22 год. Пасля таго, як бы ўжо было пэўнае станаўленне з заходнімі лідарамі Александром Лукашэнкам, і яны перасталі імкнуцца з ім размаўляць. І калі паглядзець па сутнасці на той же самы апошні пакет санкцый, які ўвялі краіны еўразвязу супраць Беларусі, ну, ён акурат паказвае тое, што гэта, ведаеце, какое-то пачуццё, што ўжо гэтай краіны нагул не цікавіцца. Уводзяць все, што захацелі уводзіць, без ніякай задняй думкі, да? І я думаю, што вось гэтае пачуццё рэжым Лукашэнкі хацеў бы змяніць. І як бы яны хочуць, каб іх заўважылі, каб з імі паразмаўлялі, ім пазванілі. І вось гэта пачуццё пэўнага прызнання, да, оно не павінна быць, я думаю, тут фармальным, да, не стаіць мэта, каб там, напрыклад, краіны развязу вярнулі з амбасадараў у Менск. Хутчэй размова пра тое, каб проста маглі адбывацца нейкія размовы непасрэдна з самім Александром Лукашэнкам, каб ён прызнаваўся як фактычны кіраўнік дзяржавы. Рыгор, вот вы зараз сказали на пачатку гутаркі, што зварот да калектыўнага захаду, які не такі калектыўны насамрэч. А можа быць, это улічвае і беларуская ўлада, бо захад это і Орбан, і Фіцо, і альтэрнатыва для Нямецчыны, і, скажем, французскае нацыянальнае аб'яднанне, і нарэшце Трамп. Яны все таксама захад. Не ўсе они ўлада, магчыма, пакуль, а некаторыя і ўлада, скажем, той же Орбан, а некаторыя, не маючы ўлады, у пэўнай ступені вызначаюць парадак дня, вызначаюць палітыку, ці будуць вызначаць. На ваш погляд, якой ступені вот менавіта гэтая так бы частка захаду і пастаць захаду насамрэч адрасат? Я думаю, что у некой ступени, я думаю, что Александр Лукашенко, как и все многие люди в этом свете, рыхтуются до змены улады у Злученых Штатах. И, безумовно, думая про то, каким чином можно будет размовлять с новой администрацией американской. І, магчыма, некаторыя з гэтых крокаў, якія зараз прадпрымае Лукашенко, гэта ж і ўвесь час заява аб тым, што трэба размаўляць, і некаторыя вызваленні, і вось гэтыя заявы кіраўніка Верховнага суда аб тым, што будуць яшчэ вызваленні. То бок гэта все паказвае, што яны імкнуцца зрабіць такім чынам, каб все ж таки з імі нехта гаварыў, каб пра іх нехта не забываў. И я думаю, что некоторые элементы, да, там, которые будут в американской администрации, с ними можно размовлять уже теперь.
альбо з тымі людзьмі, которые з'яўляюцца прыхільнымі да новай амерыканскай адміністрацыі, той же самы Віктор Орбан. Безумоўна, гэта чалавек, который мае нейкі ўплыў, не думаю, што ўплыў, пэўную павагу, да, будзе мець, магчыма, у будучым Белым доме. Таму гэта можа быць сігнал і для іх аб тым, што Александр Лукашенко гатовы чуць нейкія меркаванні і гатовы ісці на пэўныя саступкі у дачыненні да краін, якія клапоцяцца станам правоў чалавека ў Беларусі. А Трампа это будзе, дарэчы, клапаціць? Будзе цікавіць? Ну, рэшце-рэшт, мы памятаем гістарычна, так, тады Віталя Шклярова, амерыканскага грамадзяніна, на званок Помпео вызвалілі, это ўжо было напрыканцы кадэнцыі Трампа. А што Трампу беларускія палітвязні? Я думаю, тут хутчэй пытанне не ў тым, што яны не ў саміх палітвязнях, да, а ў тым, што іх занадта шмат, і што гэта ўсё ж такі з'яўляецца велізарнай перашкодай для значнай часткі амерыканскага эстэблішменту, каб мець нейкія размовы з Александром Лукашенко. То бок ён ўсё ж такі не настолькі важны гулец, каб заплюшчваць вочы на празмерныя, абсалютна неадэкватныя парушэнні правоў чалавека ў Беларусі. Таму я думаю, для того, каб мець нейкую размову, ўсё ж такі трэба імкнуцца хаця б выглядаць такім чалавекам, который здольны быць адэкватным у дачыненні да парушэння правоў чалавека ў Беларусі. І з вашага адказу я так зразумеў ці не зразумеў, а вот як бы гэты адрасат, ён гатовы как-то рэагаваць, как-то, не ведаю, тэлефанаваць, можа быць, у чымсьці хай вот в такім сімвалічным сэнсе саступаць, як бы прызнаваць, хай дэ-факта, ці не? Я думаю, што гэта залежыць ужо ад Александра Лукашэнкі ў большай ступені, наколькі ён гатовы ісці гэтым шляхам. Калі ён будзе гатовы ісці гэтым шляхам, мне падаецца вельмі імаверным, што заходнія краіны будуць пазітыўна рэагаваць, і будуць і размовы, і будуць заявы аб падтрыманні працэсу вызвалення палітвязняў. Мне падаецца, што гэта не так і складана. Нават у выпадку ж з Анджэем Пачобытам, мне падаецца, што таксама больш-менш ужо зразумела, што ўсё ж такі Польша гатовая для того, каб размаўляць больш і з прадстаўнікамі рэжыму Лукашэнкі аб тым, як гэта правільна зрабіць. Пытанне хутчэй у тым, што усе і рэжым Лукашэнкі, і Захад яны не хочуць зрабіць першы крок. І па сутнасці Захад мае досыць моцную аргументацыю лічыць, што ўсё ж такі першы крок павінен зрабіць Александр Лукашенко. Так он же уже зрабіў. Хіба 18 палітзняволеных на волі – это не першы крок? Мне падаецца, што гэта першы маленькі крок, на які Захад также маленька і адрэагаваў праз заявы, праз нейкія твіты і гэтак далей. Усё ж такі для Захаду важна пабачыць нейкія больш сур'ёзныя крокі. 100, 200, нейкі больш публічны працэс, спынення рэпрэсій і так далей. Для того, каб яны маглі ўжо цалкам уключыцца ў нейкія перамовы, размовы адносна стану стасункаў паміж Захадам і Беларусю. Рыгор, вы ізноў жа на пачатку сказалі, што адзін з адресатаў гэта дэмакратычныя сілы. Ці не выглядае так, што ад іх фактычна патрабуецца, каб яны ці капітулявалі, ці адмовіліся ад шэрагу сваіх пастулатаў. Прынамсі, ад падтрымкі санкцый, ад падтрымкі, скажам, ці не выключэння сілавога сцэнару, хай у будучыні. І тут цяжка пазбавіцца ад аналогіяў гістарычных. Частка чальцоў Рады БНР у 20-х гадах перадала мандаты ў Менск. Вот она, Беларусь-то там, это ж не мы. Магчыма, і зараз прапаноўваецца. Мы вызваляем палітвязняў, а вы пакланіцеся і не проста не бесіце,
а пакланіцеся деду. Вот як вы думаеце, паклоняцца? І ці варта? Вот тое, што не бесіць, вы пэўны час таму абмяркоўвалі, а кланяцца? Я думаю, что есть по сутнасці толькі одна рэч, якую рэжым вельмі хоча забраць у дэмакратычнай апозіцыі. Гэта рэч, которая называется признание Светланы Тихановской як пэўнай легітымнай часткі еўрапейскай палітыкі. То бок человека, до которого запрашаюць на сустрэчы, з которой размаўляюць, ад которой не бегаюць. Зразумела, што ўсё ж такі ейны ўплыў на гэтую палітыку не такі уж вялікі, скажем шчыра, але ён ёсць. І гэтае прызнанне таксама ёсць. І вось гэта найбольш тое, што, я думаю, хвалюе рэжым Лукашэнкі. І мне падаецца, што калі команда Светланы Тихановской прыме для сябе рашэнне аб тым, што яны гатовыя рабіць нейкія заявы, которые падыгрываюць режиму Лукашэнкі дзеля вызвалення палітвязняў, мне падаецца, гэта не прывядзе да того, да делегітымізацыі Светланы Тихановской. Я думаю, что хутчэй, калі режим, не будем уже его тут шмат подказывать, але все ж таки хутчэй у інтарэсе режиму это просто вызваленне палітвязняў і пачатак нейкай адлігі умоўнай, потому что новый гістарычны перыяд принесе новые імёны, а старые імёны будуць у нейкай ступені забытыя. Але для гэтага трэба все ж таки пачаць не новый гістарычны перыяд. І теперь режим Лукашэнкі пэўна стаіць на раздарожжы, потому что неўзабаве павінны адбыцца ўжо прэзідэнцкія выбары, то бок яны імаверна пройдуць менш чым праз год. Я думаю, што яны пройдуць яшчэ хутчэй, то бок ужо недзе ў лютым. Таму мне падаецца, што вось гэтае памкненне, патрабаванне штосьці, каб дэмакратычная апозіцыя аддала рэжыму, но мне падаецца, што рэжым гэтага не будзе асабліва патрабаваць. То бок все, что трэба ему забрать, он может забрать нейкімі іншымі крокамі, але ён пакуль што не можа на іх наважыцца. А вот як вы лічыце, вот і заява спадарыні Гарбуновай, чальца аб'яднанага пераходнага кабінету пра тое, што 18 вот палітвязняў, якія вызвалі, ну это гуманны крок. І, напрыклад, дарэчы, сустрэча Тихановскай з Орбаном, так бы мовіць, enfant terrible европейской политики, это демонстрация гнуткости? Я думаю, что так. Я думаю, что... Мы, конечно, не ведаем падрабязнасцяў сустрэчы Светланы Тихановской и Виктора Орбана, не ведаем, до чего они пришли, какие вынікі эта размова принесе. Мне падаецца тут важным, что сказать, что сапраўды это пытанне нейкай большай гнуткасці, которая чым было раней, большая адкрытасць дэмакратычных сіл для того, каб вызваляць, спрыяць таму, каб выходзілі палітвязні, нават зважаючы на тое, што гэта вымагае нейкіх заяваў пра гуманнасць крокаў Александра Лукашэнкі. Безумоўна, гэта адыход ад таго, што было раней. І зноў да вашага першага адказу пра розныя адрасаты. Адзін з іх это унутраная аудыторыя, это электарат, это грамадства. У якой ступені вызвалення, ну, не 18, а калі іх будзе больш, як анансаваў Сукала, а у якой ступені улада ў гэтым зацікаўлена? Бо да пэўнага часу, ну, вот, выказвалася такія меркаванні, што, маўляў, яна не вызваляе палітвязняў, значыць, она боится, значыць, она вот як бы перад ёй стаіць 20-й год. А калі гэтыя вызваленні будуць, ну і не 18, а там десяткі, сотні, ці не атрымаецца такое пасланне ўлады, што мы вызваляем, і гэта доказ таго, што мы ўжо не баімся, што мы ўжо ва ўсім упэўнены, сторонка перагорнута? Я думаю, что сам по себе тезис об тым, что улада не вызваляла, бо боялася, мне кажется, досыць спрашчае все ж таки мотивацию дзеянняў режиму Лукашэнкі, то бок она не вызваляла, потому что не лічыла гэта патрэбным для себе у той конкретный момент.
Але ўсё ж таки страх, безумоўна, з'яўляецца адным з элементаў агульнай матывацыі рэжыму Лукашэнкі. І мне падаецца, што цяпер рэжым Лукашэнкі знаходзіцца ў той ступені упэўненым, што так, сапраўды, ён можа ісці на большую адлігу, на большую, адлігу, да? На большую дээскалацыю, на нейкія саступкі на карысць прадэмакратычных актывістаў Беларусі. І мне падаецца, што гэта будзе сведчаннем выразным таго, што рэжым ўжо не знаходіцца ў тым стане, якім ён быў у 2020 годзе. Ёсць пачуццё, што пройдзены вось гэты крызіс даверу, і ёсць пачуццё, што цяпер у стасунках з Расіяй Александр Лукашенко выйшаў на досыць роўнае дачыненне, да, калі ён можа сабе дазволіць паспрабаваць аднаўляць свае стасункі з Захадам. Таму мне падаецца, да, цяпер вось гэта ёсць памкненне да нейкай, можа быць, да, памкненне да пэўнай нармалізацыі уласных стасункаў з Захадам, і адпаведна таксама пачуццё, што цяпер мы можам і ўнутры грамадства даць крыху прасторы для людзей, которые маюць іншыя меркаванні. Я не думаю, што, конечно, так некая вялікая прастора, это просто права не сидзець у турме. Безумоўна, оно з'яўляецца каштоўным для беларусаў. А вось вы сказали про аднаўленне даверу. Ну, тут уже у меня да вас пытанне да вашай іншай іпастасі, кіраўніка беларускай ініцыятывы Chatham House. А пытанні паказваюць аднаўленне даверу ўжо на ўзроўні грамадства к Лукашэнке? Я думаю, что, безумоўна, калі забраць за адлік весну-лета 2020 года, конечно, ўжо Александр Лукашенко прайшоў ту даліну смерці. Тое, што было у весну 20-го і летку 20-го, было звязана з коронавірусам, было звязана з велізарнай папулярнасцю дэмакратычных палітыкаў. То бок цяпер гэта ўжо пройдзена. І абодва гэтыя фактары ўжо неістотныя. Александр Лукашенко ў нейкай ступені здолеў прадаць беларускаму грамадству пачуццё, што вось дзякуючы мне мы не ўступілі ў вайну. Таксама у краіне ідзе велізарны эканамічны рост, которого не было ўжо доўгі час. І, безумоўна, гэта тыя фактары, которые надаюць упэўненасці рэжыму Лукашэнкі, што вось мы цяпер ужо зноў вярнуліся ў сябе. І гэта, конечно, грамадства таксама гэта бачыць. Тут не патрэбна асаблівая сацыялогія, да, каб бачыць, што, безумоўна, ўжо 20 год даўно пройдзены. Мы ўжо размаўляем у канцы ліпеня 24-го. І тое, што было ў 20-м, ўжо менш істотна. Рыгор, і яшчэ адна асаблівасць вот апошніх заяваў, рухаў цела. Ці можна у іх знайсці некую лагічную лінію. Ну вот глядзіце, некага вызваляюць, 18 чалавек вызвалілі. Але, здаецца, некалькі дзесяткаў за гэты ж час вот стала палітвязнямі. Праваабаронцы абвясцілі іх палітвязнямі. То есть, адных вызваляюць, другіх сажаюць. А яшчэ адзін момант. Вось Лукашенко 13 ліпеня у Лунінецкім раёне сказаў, ну, все, мы дамовіліся з украінцамі, все, воевать не будем, пагражаць не будем, военкоматы людзі не бегуць, так бы мовіць, щоб зброю схапіць, біцца з украінцамі. А при гэтым нямецкага грамадзяніна асуджаюць на смерць. Фактычна за дыверсію он нікога не забіў, але, ну, вот нямецкага грамадзяніна даюць смяротны прысуд. Гаворыцца, што да, вот мы гатовы нармалізоўваць адносіны з Польшай, і Рыжэнкоў гаворыць, вот мы прапаноўваем перамовы, і Лукашенко літаральна учора, значит, не, ну, Еўразвяз, это ж не такая уже пачвара, там таксама людзі жывуць, так сказаць, мы ж суседзі. А пачобута, вот якого вы прыгадалі, не вызваляюць, здавалася б, ну, пра што? Вот моя калега Глафіра Жук прыгадала, што вызвалялі людзей без прошение о помиловании, вызволяли. Это не той выпадок. Як той казаў, не человек для суботы, а субота для человека. Можно без прошения, калі ёсць готовность. Ну, а вот калі нема, то зразумела іншае. Так вот, як это все тлумачыць? Правая рука не ведае, што левая робіць і думае. Это вот дысфункция системы, она пошла в разнос. Ці не?
Ці можа это такая тонкая логіка, якая вот простаму чеку і не спасцігнуць? Я думаю, безумовно, что держава является велизарным социальным организмом, в котором могут быть разные сигналы и разные помкнения участок этой системы. Да? Зразумела, что у кіраўніцтва КДБ абсолютно рознае ўспрыняццё сітуацыі, чым кіраўніцтва Міністэрства замежных спраў. Бо гэта досыць натуральная рэч, яна як бы вынікае з іх функцыянальных абавязкаў. Да? Яна можа нават не вынікае з іх каштоўнасных поглядаў. Я думаю, пэўна, тут трэба развернуць все гэтыя канкрэтныя выпадкі. Чаму возьмем сітуацыю з нямецкім лекарам, якога асудзілі на смерць у Беларусі? Шчыра кажучы, мы не ведаем тут падрабязнасцяў, але я думаю, што гледзячы па тым, як сябе спакойна паводзіць нямецкі МЗС, я думаю, что мы можем спадзявацца, что будет некая сделка, да? Потому что важно разуметь, что эта история уже тянется досыць доўгі час, и мы про яе даведаліся только недавно, и то дзякуючы уже літаральна праз месяц, да, пасля прысуду, и до гэтага часу нямецкі МЗС поводзіў сябе спакойна. И гэта пэўна сведчыць про то, что будзе нейкая змова, будзе нейкая сделка. Калі казаць пра вызваленне палітвязняў, я думаю, што тут досыць простая рэч, што рэжым Лукашэнкі чакае большых нейкіх адказаў з боку захаду, каб пераходзіць да нейкіх наступных этапаў, то бок яны не ўспрымаюць, што яны абавязаны спыняць рэпрэсіі. То бок да таго моманту, пакуль яны для сябе не прымуць гэтага рашэння, то яны не будуць іх спыняць. Александр Лукашенко пакуль не даваў сігналу самой сістэме спыніць рэпрэсіі. Вызваляць так, ну кагосьці вызвалілі, взяли спісак, прайшліся па спіску, кагосьці з яго выбралі і вызвалілі. І тут працэдура просто это быў нейкі першы сігнал, першы крок і так далей. Ці пойдзе гэта далей сітуацыя, тут яшчэ это досыць складана казаць як бы на будучыню. Я спадзяюся прынамсі, што сапраўды будуць нейкія яшчэ вызваленні, і пра гэта кажа і старшыня Верховнага суда, але ўсё ж таки трэба разумець, не ўсё так проста, да? І магчыма, што рэжым Лукашэнкі можа прытармазіць. І далей справа можа не пайсці, тым больш мы бачым, што гэта часта ўпіраецца проста нежаданне бакоў рабіць нешта першым. Да? І таму у гэтай гісторыі з'яўляецца мальтыйскі ордэн, з'яўляецца Ватыкан, з'яўляюцца нейкія іншыя актары, которые выконваюць свае перамоўныя паслугі, даюць бакам, да? Каб неяк дапамагчы ім зблізіць уласныя пазіцыі. Мне падаецца, што можа быць ўсё ж такі гэта пойдзе далей. Але я пакуль што не бачу што гэта адбудзецца вельмі хутка. Магчыма, што рэжым Лукашэнкі захоча хутчэй правесці выбары, а ўжо пасля іх з нейкай большай лёгкасцю вызваляць палізнявольных. Так, а вот с версией, так бы мовіць, система пошла в разнос, грубо кажучи, что там бардак, вы не згодны? Да не, любая держава існуе ў такім фармаце, калі ў яе ёсць розныя людзі, розныя інтарэсы, да, то не знаю, що Польшчы гэта была вельмі гучная справа была гадоў 7-8 таму, тут калі праслухоўвалі значную частку палітычнай эліты. І адна з тэзісаў, которая вельмі шмат разлецелася ў СМІ, гэта калі адзін з міністраў сказаў про тое, што польская дзяржава існуе толькі тэарэтычна. І ўсе пачалі казаць, што вось як гэта ж польскі палітык так кажа, але насамрэч ён казаў досыць цікавую думку, што і слушную думку, да, што польская дзяржава існуе тэарэтычна, таму што некаторыя часткі не ведаюць, што робіць другая частка, да, і гэта сапраўды існуе ў многіх дзяржавах, калі людзі кіруюцца рознымі інтарэснымі, рознымі сігналамі, да, і гэта пытанне хутчэй у тым, што калі вяртацца да нашай справы, дык Александр Лукашенко ж не патлумачыў свайго рашэння, чаму адбылося гэтае вызваленне. І, магчыма, гэта таксама адна з прычын, чаму Захад да канца не рэагуе. Да? Таму што
не было ніякага тлумачэння, чаму вы так поступаеце, да? Было, может, некая закрытая камунікацыя, але ўсё ж таки, я думаю, многія чакаюць какой-то адкрытай камунікацыі, каб публічна сказалі, чаму былі вызваленыя гэтыя людзі, чаму яны былі памілаваныя. Дагэтуль Александр Лукашенко гэтага не патлумачыў. І калі казаць пра саму сістэму Лукашэнкі, да, то там же ж выходзілі некалькі публічных заяў пра тое, што не ўсе людзі внутрі сістэмы зразумелі рашэнне Лукашэнкі. Но яны не зразумелі, таму што ён не сказаў ім, як ім разумець. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў палітолог Рыгор Астапеня. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей, ці будуць далей вызваляць палітвязняў, вы можете сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.